Вітаю вас, шановні телеглядачі. Православ'я по-греческу гэта ортодоксія. Тут усё по традиції, по канону. Як давней, так і сёння. Сказаць своё слово тяжко, а уразить церковный свет такой новизной, якая б не была успринята як ересь, сёння амаль немагчыма. И вось міжволі задаешь пытанне. Ці значыць гэта, што ў 21-м стагоддзі сваёй гісторыі праваслаўе асуджана толькі на узнаўленне сваіх былых дасягненняў? І тут, як не дзіўна, прагучыць з маіх вуснаў слова «не». Хачу патлумачыць гэта на прыкладзе. Вось пісьменнік, нават наватар, не абавязаны прыдумываць новыя літары. Ён можа тварыць і з дапамогай тых літар, якія вывучыў яшчэ ў першым класе. Словы, якія ў сваіх вершах расстаўляў Якуб Колас ці Янка Купала, мы выкарыстоўваем і сёння, хоць часцей за ўсё і без іх лёгкасці і асэнсаванасці. Або музыка. З сямі нот складаецца ўся яе неверагодная разнастайнасць. А калі возьмем Біблію, нават падбор біблейскіх цытат можа быць аўтарскім. Усім вядомы іконы, на якіх Збавіцель трымае разгорнутае Евангелле. Але няма царкоўнага правіла, няма царкоўнага канону, якое вызначала б, на якой менавіта старонцы павінна быць раскрыта гэта іканапіснае Евангелле. І аказалася, што ў розныя стагоддзі, у розных краінах, у адным і тым жа Евангеллі рабілі розныя закладкі. У часы, напрыклад, Івана Грознага любімай цытатай аказваліся словы «Я суд свету». У цяперашнія, больш сентыментальныя часы іканапісцы аддаюць перавагу цытаце не апакаліптычнай і нават не багаслоўскай, а этычнай. «Так любіце адзін аднога». Вось так паступова я падыходжу да храмавай архітэктуры і іканапісу. Аказваецца, у храмавай архітэктуры і ў іканапісе можна абыходзіцца алфавітам былых знаходак, але падбіраць гэтыя літаркі ў такой паслядоўнасці і з такімі акцэнтамі, што і праз іх архаічнае напісанне будзе праступаць мэсэдж, адрэсаваны менавіта сучаснаму чалавеку. Як гэта можа быць? Можна пабачыць тут, каля храма помніка ў Мінску, дзе завяршаецца будаўнічыя работы, ліквідуюцца недахопы і пачынаюць зяць непаўтарымай прыгожасцю роспісы галоўнай храмавай прасторы. Будоўля тут пачалася ў мінулым стагоддзі, але адпраўной кропкай жыцця гэтага месца стаў чэрвень 1991 года. Упершыню ў гісторыі Беларусі патрыарх маскоўскі і ўся Русі наведаў нашу краіну. Алексей II
абраны на патриаршее служение за год до этого, у Минску говорил, что три беды хвалями прокатились по земле Белой Руси у 20-м стагодзе. Война, атеистичные репрессии и чернобыльская радиация. И после этого патриарх освячает закладный камень храма у гонор усих святых, у память усих безвинно забитых. На той час еще не вычерпала себе ранейшая эпоха нашей истории. Еще нельга было прямо говорить про тысячи церковных покутников. Колькость ахвяр айчинной войны у тые годы так само переглядалася у бок повеличения. А кольки життяў скоротила чернобыльская катастрофа? Эта личба, на жаль, повеличивается до нашего часу. И тут можно вздохнуть с ахматовским смутком. Хотелось бы всех поименно назвать, да отняли список, и всех не узнать. Але есть и иншие формы реквиема. Отсутность полного поминального скрутка у светской культуры 20-го стагоддзя компенсует могилой неведомого солдата и вечным огнем. У церкви ж гэта молитва по усіх. Імёны ж их ты, Господи, весі и да усіх святых. Усіх святых. На гэта мне хотелось б спыніцца падрабязней. Калісьці візантыйскі імператор Леў пабудаваў першы храм у гонар усіх святых. Гэта гісторыя, якая мела месца ў канцы 9-го стагоддзя, па-свойму трагічна. Імператар хацеў абвясціць святой сваю жонку Феафанію, якая нядаўна памерла, і пабудаваць у яе гонар храм. Але патрыярх не даў на гэта згоды. Феафанія, перш чым стаць царыцай, была цыркачкай. І тады імператар вырашыў пабудаваны храм асвяціць у гонар усіх святых. Мяркуючы, што калі яго жонка апынулася ў ліку святых, па рашэнні Бога, а не сінода, то памінанне усіх святых у гэтым храме будзе ўключаць у сябе і Феафанію. Так што калісьці будаўніцтва храма ў гонар усіх святых было спосабам прымірэння імператара Льва са сваёй асабістай стратай і з царквой таксама. У савецкія ж часы молитва до усіх святых была формой тайного звороту царквы до своих сучасных покутников. Это был зворот людей до тих святых, чьи имены и подвиги нам еще были невядомые. Ті ж до тих, чьи имены нельга было огучивать по політичних мотивах, каб не зрабіць горш живым. І гэты вопыт царквы ў 20-м стагоддзі даў нам разуменне, што свят той, хто прыняты і суцешаны Богам. Святасць часцей за ўсё гэта кантраст паміж прадапошняй і пасля апошняй хвілінамі жыцця чалавека. Это контраст помеж
обставинами смерти человека и тем, что дается ему потым. И так часто от людей святы прымае боль и образы, от Бога радость и славу. Такий шлях большасці святых мучеников и пакутников. Мученик той, хто помер за спавядання своей христианской веры. Причым смерть приняв от иноверцев. Пакутника же прыгнятали не за верность веронаучальным формулам. Праз их никто и не пытался, а просто за правду. Поміж его грахами и причиненной ему смертью была велизарная несуразмерность. И тому можно сказать, что он потерпел не за свои грахи, не по своих грахах. Что ж, Бог Евангелия погоджается лечить себе должником таких людей. Пакутник может потерпеть от своих же одноверцев, как Иван Протеча от цара Ирода. Мученик помирая за Бога, пакутник за людей. И вот зараз, мабыть, будет больше зразумело, чему новый храм-помник на шматпакутной земли Белоруссии у 1991 годе было вырашено узводить у гонор усіх святых. Галовный купол над шатром у гонор Господа нашего Иисуса Христа. Купол над звоницей присвечены усім святым, як заклик до поминання, до покаяння, до молитвы, до памяти. Один з яго бакавых купалоў нагадвае пра людзей, якія загінулі на палях бітваў, другі пра ахвяраў палітычных рэпрэсій, людзей закатаваных у лагерах і турмах. А вось паміж шатром і званіцай невялічкі купал у памяць об безвинно загинутых детях. Будаўніцтва мемориального храма у гонор усіх святых – это и форма прославления невядомых, неназванных святых, и способ закликать их допомогу до нас. Храм подобных померов необходный Минску и з города будаўнічага пункту гледжання. Вышынность города, рытм яго формаў резко змяніліся за пасляваенныя гады, а особенно у апошнім часе. Храмы, а гэта ўсё ж такі вышэйшая па сэнсе лінія архітэктуры, сталі непрыкметныя. Гэтага зусім не скажаш пра храм-помнік. А вось, што можна пра яго сказаць яшчэ, гэта і будзе тэмай нашай наступнай перадачы.